Добрый день, шановные гледачы. Мяне зовут Валерий Кавалевскі, я прадстаўляю офіс Светланы Ціхановскай. Сёння мы будзем з вами размаўляць пра тое, што адбываецца ў беларускай эканоміцы. У прыватнасці нас цікавяць, як памяняліся цэны на асноўныя прадукты харчавання за мінулы год. Маім субяседнікам сёння будзе Алесь Аляхновіч, прадстаўнік Светланы Ціхановскай па эканамічных пытаннях. Вітаю. Алесь, перш за ўсё, у нас ёсць даныя параўнальныя таго, як выглядалі цэны на асноўныя прадукты харчавання ў чэрвені 2020 года і як яны выглядаюць сёння. Скажы, калі ласка, якія такія самыя важныя для сябе назіранні ты робіш, параўноўваючы гэтыя даныя? Апошні раз цэны раслі такімі тэмпамі больш за 10% на працягу 12 месяцаў. Гэта было ў 16 годзе, 5 гадоў таму. З таго часу Нацыянальны банк праводзіў даволі разумную, узважаную манетарную палітыку, але гэта было да выбараў. Цяпер, канешне, сітуацыя ў эканоміцы зусім іншая і прыходзіцца выбіраць. Цэны растуць, заробкі ўжо не растуць так хутка, таму людзі адчуваюць, канешне, тое, што кошты жыцця растуць. На твой погляд, чаго варта беларусам чакаць ад беларускай эканомікі? І з улікам таго, што мяняецца сусветная кан'юнктура, з улікам таго, што шмат рэсурсаў траціцца на тое, каб падтрымліваць курс рубля, каб ён быў стабільны. Разам з тым ёсць такія чаканні, што ў найбліжэйшыя месяцы пачнуць дзейнічаць больш эфектыўна заходнія санкцыі супраць лукашэнкаўскай эканомікі, якія, як нагадаем, былі ўведзены заходнімі краінамі у сувязі з рэпрэсіямі ў Беларусі, у сувязі з тым, што ў Беларусі ёсць палітычныя зняволены, працягваюцца рэпрэсіі. Дык вось гэтыя санкцыі, уведзеныя ў сувязі з гэтымі дзеяннямі, незаконнымі дзеяннямі Лукашэнкі, як яны могуць адбіцца на беларускай эканоміцы, як яны могуць паўплываць на дабрабыт людзей? Частка з гэтых эфектаў яна адкладзеная ў часе, то бок еўрапейскія сектаральныя санкцыі, якія былі агучаны ў ліпені гэтага году, яны дазвалялі існуючым кантрактам надалей працягваць, надалей дзейнічаць, і толькі новыя кантракты забараняліся. Звычайна кантракты на калійныя ўгнаенні, на пастаўкі беларускіх нафтапрадуктаў за мяжу, яны гадавыя ці нават шматгадовыя. Таму у 2021 годзе менавіта эфект ад еўрапейскіх санкцый ён такі яшчэ не заўважны. Што тычыцца амерыканскіх санкцый, самы вялікі эфект у выпадку беларускалі дзейнічаць амерыканскія санкцыі пачнуць з 8 снежня году. На іншыя прадпрыемствы і фізасобы санкцыі пачаліся ў дзень публікацыі гэтага дакумента, то бок яшчэ сажні. Эфект санкцый будзе бачны хутчэй на пачатку наступнага году, і гэта будзе эфект відавочны ў тым плане, што вельмі нелёгка будзе абысці гэтыя асабліва амерыканскія санкцыі па беларускалі. То бок, Алесь, калі мы працягнем гэтую тэндэнцыю падзення коштаў на сыравіну на сусветных рынках, ці можа гэта ў рэшце рэшт прывесці да дэвальвацыі беларускага рубля на ўнутраным рынку? Прыток залюты для беларускай эканомікі з'яўляецца такой балевой кропкай, таму што ў Беларусі даволі вялікі, як на такую інваную эканоміку, знешні доўг, ці ўвогуле дзяржаўны доўг, таму што 97% дзяржаўнага доўгу намінаваныя ў замежных валютах. То бок Беларусі, каб сплочваць свой дзяржаўны доўг, патрэбныя 3 до 4 мільярдаў долараў штогод. І гэтыя грошы трэба адкульсьці ўзяць. Беларусь значную частку гэтых грашэй магла рэфінансаваць, то бок узяць новыя крэдыты на пагашэнне старых крэдытаў. Зараз міжнародныя рынкі для Беларусі закрытыя, застаюцца альбо Кітай таксама, дарэчы, перастаў пазычаць Беларусі грошы. Сёлета за першыя 8 месяцаў гэтага году Кітай пазычыў толькі 14 мільёнаў долараў, кітайскія дзяржаўныя банкі. Тады як у мінулым годзе кітайскія банкі пазычылі Беларусі 400 мільёнаў долараў, то бок 14 і 400 вы адчуваеце розніцу. Адзіная краіна, якая надалей падтрымлівае фінансава Беларусь, гэта Расія. Кан'юнктура пагоршыцца, калі санкцыі паўплываюць на беларускі экспарт, то адпаведна трэба будзе шукаць, дзе датавацца. У Беларусі залатавалютных рэзерваў не так шмат, акрамя дзяржаўнага доўгу ёсць яшчэ даўгі дзяржаўных прадпрыемстваў, іх таксама трэба нейкім чынам рэфінансаваць, таму могуць пачацца сапраўдныя праблемы для бюджэта, для стабільнасці валюты, інфляцыя можа вырасці, калі будзе дэвальвацыя, то бок шмат залежыць ад знешніх фактараў.
Дзякуй, Алесь. Беларусы скардзяцца вельмі на тое, што растуць цэны на прадукты харчавання, на асноўныя тавары, і разам з тым гавораць пра тое, што падаюць заробкі. Нядаўна была апублікаваная статыстыка, па якой толькі 15% беларусаў атрымліваюць заробак больш за 1000 рублёў. Як ты думаеш, якія перспектывы таго, як будзе мяняцца кошт жыцця ў Беларусі у найбліжэйшыя месяцы, як вось все гэтыя эканамічныя паказчыкі, тэндэнцыі, як яны будуць уплываць на жыццё простага чалавека? Насамрэч, у дзяржавы ўсё менш і менш свабодных сродкаў, каб падтрымліваць высокі стандарт жыцця. Калі ў нулявыя ў Беларусі былі вялікія энергетычныя субсідыі з боку Расіі, то можна было запэўніць і поўную занятасць, і высокі рост заробкаў, высокі рост якасці жыцця. Цяпер ужо няма ні высокіх энергетычных субсідыяў, няма ні магчымасці пазычаць новыя грошы. Таму прыходзіцца што рабіць? Улады аб'яўляюць аб магчымым скарачэнні дэкрэтнага адпачынку для маці, аб магчымасці павышэння пенсійнага ўзросту альбо розных пенсійных рэформ, дабравольных ці прымусовых, аб магчымай аптымізацыі занятасці ў дзяржапараце і на дзяржаўных прадпрыемствах, аб тым, што дзяржава не мае больш грошай на падтрымку дзяржаўных прадпрыемстваў і трэба самім прадпрыемствам неяк варушыцца. То бок все гэтыя прыклады, а іх насамрэч яшчэ болей, яны паказваюць, што ў дзяржавы лішніх грошай больш няма. І больш немагчыма будзе там падтрымліваць усе нерэнтабельныя там дзяржаўныя прадпрыемствы ці калгасы. Алесь, гаворачы пра недахоп сродкаў, стала нядаўна вядома, што ўлады рыхтуюць увесці новы падатак на нерухомасць, у тым ліку для тых людзей, у якіх толькі адна кватэра, яны цяпер вымушаны будуць плаціць гэты падатак. Ці ты адносіш гэтую новую меру ўладаў па збору грошаў у насельніцтва менавіта да гэтай тэндэнцыі? Клопат у тым заключаецца, што падаткі гэта ўсё нашыя грошы грамадзян. У дзяржавы няма сваіх грошай. І калі з'яўляюцца новыя падаткі і у людзей забіраюць гэтыя грошы, то пытанне, на што пойдуць яны. Ці яны пойдуць на паляпшэнне інфраструктуры сацыяльнай для беларусаў? На дадзены момант не, яны на гэта не пойдуць. Ці яны пойдуць на паляпшэнне адукацыі ў Беларусі? Не, на гэта яны дакладна не пойдуць. Ці яны пойдуць на надбавкі для лекараў у часе пандэміі? Не, яны на гэта не пойдуць. Ці яны пойдуць на падтрымку прыватнага бізнеса падчас пандэміі? Таксама не пойдуць. Яны пойдуць на падтрыманне гэтага рэжыму, у тым ліку на заробкі для ідэалагічнага апарату і таксама на сілавы блок. Так? Вось на гэта пойдуць нашыя падаткі. Таму, канешне, я негатыўна ацэньваю гэты новы падатак. Важнае пытанне, Алесь. Які эфект будзе мець на беларускую эканоміку, на дабрабыт людзей пандэмія, якая толькі-толькі пачынае разгарацца? Тым часам, як большасць краін, цывілізаваных краін свету неяк спраўляецца з гэтай праблемай, паступова вяртаецца да нармальнага ладу жыцця, мы бачым, што ў Беларусі гэтая хваля пачынае проста накрываць усю краіну. Якія будуць эканамічныя наступствы гэтага? То бок, нягледзячы на тое, што дзяржава спрабавала бараніць эканоміку, у выніку яна не захавала эканоміку, то бок рэцэсія ўсё раўно была ў мінулым годзе, а людзі памерлі. Таму гэта была дрэнная палітыка. І тое, што зараз Лукашенко і іншыя спрабуюць паказаць, што насамрэч яны дбалі пра людзей у мінулым годзе, проста СМІ іх неправільна так паказвалі. Трэба рэагаваць на гэтую пандэмію, нельга яе ігнараваць. Нават дзеючая ўлада гэта зразумела. Шкада, што так позна, шкада, што дзесяткі тысячаў людзей памерлі ад каранавіруса. Алесь, такое пытанне. Днямі стала вядома, што рэжым плануе правесці аптымізацыю колькасці працаўнікоў на прадпрыемства, аптымізаваць, як выкарыстоўваецца гэты кадравы рэсурс. На твой погляд, ці гэта азначае тое, што беларусаў чакае рост беспрацоўя ў краіне? Калі казаць у цэлым, то з 2012 году па 2020 год колькасць занятых на дзяржаўных прадпрыемствах скарацілася на 480% альбо амаль на 30% за гэтыя 9 гадоў. Гэта вельмі шмат. Частку з гэтай занятасці, з гэтых звольненых людзей прыняў прыватны сектар. Зараз жа, пасля пандэміі, калі дзяржава не падтрымлівала прыватны бізнес і ён праз цяжкую сітуацыю быў вымушаны зачыніцца,
альбо бы вымушаны зачыніцца па палітычных прычынах палітычнага крызісу і з'ехаць з краіны, то няма вось гэтага прыватнага сектора, які бы мог наймаць новых людзей, якія будуць звольненыя. Таму, хутчэй за ўсё, беспрацоўе ў Беларусі павялічыцца. Калі казаць пра прыклады, то на МАЗе калісьці гэта было самае буйное прадпрыемства паводле колькасці працоўных, гэта было 27 тысячаў чалавек. Зараз на МАЗе працуе прыкладна 14 тысячаў чалавек. То бок на палову меней. І гэта паказвае, што без ніякай прыватызацыі, без ніякіх рэформаў дзяржаўны сектар, ён все роўна скарачаецца, там ідзе дэградацыя. Тое, пра што мы раней казалі, што ў дзяржаве няма лішніх грошай, каб падтрымліваць стратныя прадпрыемствы, наадварот, яны шукаюць, як ашчадзіць і на дзяржапараце, і на пенсіях, і на дэкрэтным адпачынку, і на сацыяльнай інфраструктуры, ну, вось і ў тым ліку на занятасці на дзяржпрадпрыемствах. Алесь, дзякуй табе за адказы, за тлумачэнні, за прагнозы. Будзем надалей сачыць за гэтым месцам. Гэта вельмі важная прастора для беларусаў, разумець, што адбываецца ў эканоміцы. Гэта тычыцца кожнага з нас. Шчыры дзякуй табе за твой час і за твою экспертызу. Нашым гледачам шчыры дзякуй за ваш час. Будзем зноў чакаць вас на YouTube з новымі тэмамі і з тымі тэмамі, якія найбольш вас хвалююць. Калі ласка, падпісвайцеся, заставайцеся з намі.